2000 год таму назад, калі нарадзіўся маленькі Ісус. Я раскажу вам пра падзеі, што адбыліся ў Галілеі. Я сам быў сведкам усяго, бо шмат вякоў ужо прайшло. Было прадказана прарокам, што слова, дадзенае Богам, павінна ўжо удзелавіцца, Хрыстос павінны нарадзіцца. Я быў пасланы да дзяўчыны, якой імя было Марыя, каб ёй абвесціць Божу волю. Вітаю, дзева, Бог з табою. Хто? Хто прывітаўся тут са мною? Хто зазірнуў у мой пакой? Не бойся, гэта Габрыель, пасланец Божы да цябе. Паміж жанчынамі дабраславёна, пачнеш дзіця ты ва ўлоне, праз нейкі час народзіш сына. Яму імя ты даць павінна Ісус, і будзе ён сусвету вечным уладаром. Але ж такога не бывала, каб та, што мужа не спазнала, магла дзіцятка нарадзіць. Богу магчыма ўсё зрабіць. Святы Дух сыдзе на цябе, ды моц ад Бога агарне. Я волі Пана вернай буду, ягонай ласкі не забуду. Язэп, Язэп. Пакорны буду яго волі, я лепшай не шукаю долі. Паведаміць я маю гонар табе, Марыі нарачонай, дзіцятка, што дзявіца носіць, з Духа Святога пачалося. Яна, найчаснейшая жанчына, у пэўны час народзіць сына, Ісусам назавеш яго, бо збавіць ад грахоў народ. Пакорным буду яго волі, я лепшай не шукаю долі. Марыя, Марыя, хадзі хутчэй сюды. Язэп, Язэп. Усё было, як Бог сказаў. Язэп з Марыяй шлюб узяў і ўжо чакалі хутка дня, калі народзіцца дзіця. Так сталася, што ў гэты час ад Цэзара прыйшоў наказ, каб кожны, хто дзе нарадзіўся ў сваім горадзе, спыніўся і мусіў запісацца ў ім сям'ёй і родам усім сваім. У Давіда горад Батлеем Язэп і з жонкаю пайшоў. Ну вось бяда, ім на начлег у заездзе месца не было. Дзе бы мы маглі спыніцца, хоць прысесці, прытуліцца? Няма начлегу тут для нас, ці на двары нам бавіць час? Падзякую Богу, што мы жывы, што Ён ісці дае нам сілы. Павер, Марыя, Бог для нас ужо месца добрае прыпас. Я бачу хлеў каля гасцінца. Дзе, дзе? Мо мы маглі бы там спыніцца. Так у гэтым хлеве простым нарадзіўся цар і Господ. Для людзей ён будзе збаўца, Сынам Божым будзе звацца. І праўда, тут утульнае мястэчка, тут і козы, і авечкі, тут і яслі для цялятак. Будзе тут Ісусу мякка. Паю, паю, валадару, спі, сыночак, засынай. Сапраўды вялікі Бог, ён ізноў нам дапамог. Ох, ад ранку да ранку мы пасвім тут статак. Ці ж маем ад гэтага ў хаце дастатак? Колькі цярпець нам яшчэ застаецца? Відаць, прападаць тут зусім давядзецца. Цёмна, праўда, як у печы, не відаць зусім авечак. Авечкі, дзе вы, авечкі? Але гляньце-ка ў нябёсы, зорка зяе там дзівосна. Лепш наперад паглядзі, нехта быццам там стаіць. Хто такі да нас прыйшоў, толькі страх на нас навёў? Не пужайцесь, я анёл. Я прыйшоў, каб вам абвесціць, што за цуд адбыўся ў свеце. Нарадзіўся вам Збавіцель, вы за зоркаю ідзіце, каб дарогай не згубіцца і Ісусу пакланіцца, спеў хвалы прынесці Богу. Дык выпраўляемся ў дарогу. Трэба нам цяпер спяшацца, каб хутчэй пабавіць Збаўцу. А хвалу сваю засведчыць, дзіва зорка шлях асвеціць. З'явілася новая зорка ў небе, адбудуцца ў свеце, відаць, перамены. Напэўна, спраўдзілась прароцтва, што прыйдзе цар вялікі, моцны. Бацька вечнасці, мудры і слаўны, за грахі будзе адданы. І тады спяшацца трэба нам, каб прывітаць Валадара. Не маглі мы памыліцца, тут павінны нарадзіцца цар юдэйскі, што прыйшоў нас пазбавіць ад грахоў. Зорка нас сюды вяла павітаць Валадара. Дазвольце прывітаць. Рады тым жа адказаць. На вышынях хвала Богу, паказаў Ён нам дарогу, каб маглі засведчыць Пану найвышэйшую пашану. Дачакаліся нарэшце мы з'яўлення Збаўцы ў свеце. Як жа доўга мы блукалі, па палацах мы шукалі. Вось сапраўдны гаспадар, ды прымі мой сціплы дар. Толькі ты адзін і варты ўсіх каштоўнасцяў і злата, каб мацнейшай была ўлада, я дарую цару ладан. Ад мяне прымі мой дар смірны, свету гаспадар. Вам павінны наказаць не вяртацца ў палац, каб бяду вам не наклікаць, іншым шляхам лепш ідзіце. Цяжкую вестку я прыношу, цар Ірад, што сваю раскошу і ўладу страціць не жадае, да вас забойцаў пасылае. Што нам рабіць? Як ратавацца? Куды нам ад яго схавацца? Мяне пан Бог накіраваў, каб вам дарогу паказаў. У Егіпет трэба кіравацца, каб ратаваць цара і Збаўцу. Дык адпраўляемся ў дарогу, Бог нам будзе дапамогай. Рождество Христово, ангел прилетел, он летел по небу, людям песни пел. Все люди, ликуйте, той день, торжествуйте, есть Христово Рождество. Все люди, ликуйте, той день, торжествуйте, есть Христово Рождество. Я, Ірод, я самий славний, зараз сяду на свій трон державний, бо я ж великий розумник і у царськім пурпурі, і ніхто не сміє перечить моєї царської натури. Цару, цару мой, цару, любый уладару, ты спишь тут, гуляешь, пузо себе наедаешь. А что у твоим царстве новый царь з'явился, не знаешь. О, що я чую у моїм царстві? Зрада сталася у моїм господарстві. А ну, покликать до мене вояку, верного мне служаку. М? Из далеких из краев шли солдатики домов. Шли солдатики домов. Шли солдатики домов. Хать два, по твоим загаде з'явився. Чув я, що в моїм царстві зрада сталася у моїм господарстві. Хуценько збирайся, у Батлієм виправляйся. Усіх немаўлят забівай, свайго цара-гаспадара выручай. Слухай твайго загада, зважай, крокам руш. Ать два, ать два, ать два, ать два, ать. О, Ірадзе, Ірадзе, што ж ты нарабіў? Сваю душу грэшную перад Богам загубіў. Згінуў ты да звання, не будзе табе выратавання. Ты, Ірад, яго не слухай, вазьмі сабе патыліцу пачухай. Лепш быць каранаваным, чым выратаваным. Ать два, ать два, ать два, ать два, ать два, ать два. На месцы стой, ать два. Па тваім загадзе я з'явіўся, у Батлеем схадзіў, усіх немаўлят забіў, адно толькі Рахіль не дае свайго забіць. Сама ідзе да цябе літасці прасіць. Хто такая? Ха, а ну паклікаць яе да мяне. Слухай твайго загаду. Ать два, ать два, ать два, ать два. Ой, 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 цару, цару мілы, цару літасцівы, не труцці ты матчына сэрца, уратуй ты маё дзіцятка ад смерці. Баба, я сам сабе разумнік, бо ў царскім пурпуры, і не смей пярэчыць маёй царскай натуры. Я усім немаўлятам пасцінаў галовы і твайму не дам пардону. А ну, усім выконваць мой загад. Ірад, ты нясыты, забойца самавіты, за гэтае дзіцятка ды за ўсіх немаўляткаў будзеш ты ў агне гарэць ды ў смале кіпець. Ірад, ты на іх не зважай, пра ўладу лепш дбай і памятай, лепш быць каранаваным. Твоя, чорт, праўда. А ну-ка, пайшлі ўсе прэч адсюль, паспяшайце і самі сябе суцяшайце. Не плач, Рахіль, тваё дзіцятка не умерла, яно ў боскім садзе кветачкі збірае, ды з анёлкамі гуляе. Што? Што я чую? Ніякае дзіцятка і не збірае, і не гуляе, бо мой ваяка справу знае. Ваяка, ваяка, а ну, ходзь сюды. Ать два, ать два, ать два, на месцы стой, ать два. За добрую службу, за шчырую дружбу, на табе трошкі грошай, схадзі, пагуляй з раскошай, выпі чарку, ды й дай каму па карку. Рады старацца, зважай, крокам руш, ать два, чарачка моя срэбраная. Ірад, здарова, Ірад. Ай, ой, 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 ваяка, ваяка ж, дзе там мой ваяка? Ратуй мяне. Ой, ваяка, небарака, пайшоў да кабака, выпіў чарку, атрымаў па карку і ляжыць. А я, смерць касціста, маю касу сталісту, на во, панюхай маю касу, прыйшла цябе, гада, ў пекла справадзіць. Ай, ой, ой, смерць матухна, пачакай трошкі, не трымай на мяне злосці. Дам я пурпуру, дам я табе золата на ўсе твае старэчыя косці. Ірад, твая халтурная песенька спета. Згінеш ты зараз з гэтага света. Як ты немаўлятам, так і я табе касой галаву загну. А ну, кладзіся! Любый мой дружака. Ну што, мне быць каранаваным ці выратаваным? А, нічога, хадзем са мною ў пекла. О! Будзем там у карты гуляць, ды старых баб забаўляць. Згінуў ты да звання, не будзе табе выратавання. Ать, два, ать, два, ать, два, чарачка мая срэбраная. Ой, трошкі я пагуляў і свайго цара гаспадара, ой, праспаў. Толькі я не разабраў, ці то чорт яго ў пекла павалок, ці то цар яго, нічога, пазбыў пана, буду піць віно з панам, буду піць, гуляць і каляды ўспамінаць. Ой, калядачкі, бліны, ладачкі, ай, рана, рана, бліны, ладачкі. Застаўся Ірад без дазвання. Няма яму выратавання, младзенцаў загубіў бязвінных і сам у страшэнных муках згінуў. Марыя сына ўзрасціла, надзею на спасенне людзям падарыла.